Нікому не патрэбны псіхадэлічныя рэчывы. Мы ўсе здольныя выйсці за межы свядомасці. Мы проста развучыліся гэта рабіць. Звычайна, калі ты ўпершыню прымаеш псіхадэлічнае рэчыва, ты быццам бачыш свет такім, якім ён быў у дзяцінстве. Please welcome the Shulgins. Магчыма, што некаторыя з гэтых рэчываў ад прыроды здольныя пранікаць у мозг. І псіхіка дакладна гатовая да іх успрымання. Алесь вынайшоў біяраскладальны інсектыцыд і зарабіў на гэтым шмат грошай для кампаніі. Яны сказалі яму, што ён можа працаваць над чым захоча, і вось тады ён засяродзіў свой інтарэс на псіхадэлік. Для большасці з нас псіхадэлічныя прэпараты абуджаюць вобразы з 60-х. Гэтыя моцна дзейсныя субстанцыі, што змяняюць псіхічны стан, цяпер сур'ёзна вывучаюцца навукоўцамі ў галоўных медычных даследчых цэнтрах. Выглядае крыху інакш, чым тады, было больш павуціння і нашмат больш рэчаў звісала з даху. У новым даследаванні сцвярджаецца, што МДМА вылечвае ПТСР. Яго вулічная назва молі або экстазі. Я натрапіў на гэта ў 2007-м. Пазначана як радыёактыўныя хімікаты. Што я знайшоў? Дык гэта лабараторны пацук у капелюшы Санта-Клауса. Так што я пачаў сінтэзоўваць розныя гатункі псіхадэлічных прэпаратаў, каштаваць іх, публікаваць вынікі. У такіх даследаваннях трэба ўзважваць рызыкі і тэрапеўтычны патэнцыял. Я была ашаломлена, што нехта мог насамрэч рабіць такое. Усё маё жыццё было так ці інакш звязанае з ім. Мы цудоўна паладзілі, у нас утварылася каманда. Я вельмі часта заканчваў за яе сказы, а яна заканчвала за мяне. Не смейся. Гэта не сродак эскапізму. Перажываючы прыемнае адчуванне, захапленне, чалавек адчыняе дзверы ў сваю асабістую тэра інкогніта. Зараз людзі кажуць пра гэта як пра рэнесанс, але ведаеце, гэта было ўвесь час. Мажліва, не ў публічным полі. Цяпер гэта больш на паверхні. Шмат у чым дзякуючы яго працы. Ёсць вялікая, нябачная падтрымка ад людзей, якія пражылі гэтыя досведы ў гады каледжа. І хутчэй за ўсё, больш не краналі псіхадэлікі, але яны не забыліся. Гэта фантастычна для сексу. Фантастычна для заняцця каханнем. І розніца ёсць. Аргазм – гэта злучэнне з Богам. Выданне «Пікал» – гэта адна справа, але грамадская актыўнасць, мноства інтэрв'ю ў часопісах кшталту «Хай Таймс», мяркую, разлавала DEA. Алесь ведаў, што будуць праблемы. Мы хочам высветліць, чым вы тут усе займаецеся. Агучана для Легалайз Беларусь.